Кандрат Крапіва, гэта шырока вядомае, акружанае народнай любоўю імя, прыйшло ў літаратуру праз досціп смеху, які цэлай ракой хлынуў з баек, сатырычных вершаў, што ўбачылі свет у пачатку 20-х гадоў. Стыхія камічная, якая выбухла ў крапівінскім таленце, была такой напорыстай і магутнай, што адразу забяспечыла паэту-сатырыку самую шырокую удзячную аўдыторыю. Рагатала ўся Беларусь. Байкі, вершы Кандрата Крапівы чыталі, атрымаўшы свежую газету і пасеўшы на прызбе вясковыя дзядзькі. Без іх не абыходзілася самадзейныя спектаклі, сходкі з крапівінскімі прыпеўкамі, ішлі ў наступ за новы быт рашучыя камсамольцы 20-х і 30-х гадоў. Паэт-гумарыст і сатырык размаўляў са сваім чытачом на вельмі зразумелай і блізкай яму мове. Гэтая мова нібы увабрала, паяднала ў адну спрадвечную дасціпнасць вострых на язык людзей, якія ва ўсе часы меў кожны сялянскі куток. Усіх гэтых жартаўнікоў, перасмешнікаў і складальнікаў не бывало дзіўных гісторый. Сапраўдны вялікі талент заўсёды ўсімі сваімі карэннямі ўваходзіць у родную глебу, жывіцца яе сокамі.